Под руки аўтазак. Такі адказ ва ўладаў літаральна на любую праяву грамадскай актыўнасці. Сход грамадзянаў у Менску ля Кастрычніцкай плошчы скончыўся затрыманнямі больш як паўсотні чалавек. Акцыя салідарнасці з затрыманымі учора адбыліся сёння і ў іншых гарадах краіны. Берасце, Віцебск, Бяроза, Пінск, Полацк, Ворша. У Гомлі акцыі не планавалі, але міліцыя ўсё адно рыхтавалася. Ірына Драйфічук. Напоминаю, что в отношении вас может быть применена сила, физическая сила и специальные средства. Про магчымае ўжыванне фізічнай сілы сёння бадай што нагадваць і не трэба. Менавіта пратэставаць супраць брутальных дзеянняў сілавікоў і на знак салідарнасці з затрыманымі падчас учорашніх акцыяў выйшлі людзі на плошчы беларускіх гарадоў. У сталіцы збіраліся на Кастрычніцкай. Нельзя так это сделать, блядь. Надо высказаць салідарнасць з тымі, каго задержалі. Мы вот эту всю армію задержым за свои же деньги. Так они же нас і б'юць. Майдан нам патрэбен. Вот што я думаю. Я и не собиралась идти сюда, но когда я увидела этот беспредел, вообще, это просто тоска взяла. Паводле папярэдніх падлікаў, каля паўсотні удзельнікаў акцыі затрыманыя як на самой плошчы, гэтак і на падыходах да яе. Так, уходзім адсюда. У Магілёве каля паўсотні салідарных з затрыманымі сабраліся на пешаходнай вуліцы Ленінскай. Там людзей не затрымлівалі, але адкрыта здымалі. Хлопцы ў цывільным заставаліся на вуліцы нават пасля таго, як натоўп разышоўся. Прагуліваюся, знімаю гарадскія пейзажы. Нашым журналістам людзі распавядалі, што на прадпрыемствах гораду перад выходнымі адбыліся адмысловыя сходы, дзе працаўнікам раілі не пратэставаць. На ліфтмашы, канкрэтна на ліфтмашы, было негласнае указанне, все, хто будуць участваць в акцыях, тех будут увольнять тут же без по соглашению сторон, без объяснения причин. Але сёння людзі ўсё адно выйшлі. Прыйшла і салідарнасць к тем, кто сейчас сидит на сутках, кто сейчас ждет своих судов. Сколько можно бояться? Уже надокучило бояться. Я уже 25 годов терплю и боюсь. Хоть и не боюсь, но всякие по разным причинам не выходило. А зараз уже сколько можно? У нас нету нормальной работы, у нас нету нормальной свободы. У нас нету... Ужасно, что нас никто не слушает, что никому не интересно. Папярэджвалі пра звальненне за ўдзел у акцыях і пінчукоў, але некалькі дзясяткаў асобаў выйшлі на цэнтральную плошчу, вядома пра некалькіх затрыманых. У берасці затрыманыя 14 асобаў, якія былі на плошчы Леніна ці праходзілі паўз яе. Пазней усіх адпусцілі. Мне вас плохо видно. Уберите камеру, пожалуйста. У Бабруйску плошчу Перамогі, дзе мелася праходзіць сённяшняя акцыя, міліцыянты папросту зачысцілі. Больш за 30 асобаў былі адвезеныя ў мясцовы ГУС, дзе іх пратрымалі больш за 3 гадзіны. Ад некалькіх дзясяткаў і да сотні асобаў акцыі салідарнасці прайшлі агулам у дзясятку райцэнтраў. Міліцыянты прэвентыўна затрымлівалі актывістаў, у некаторых зладзілі ператрусы. Але прафесар Мікола Савіцкі, які браў удзел у сённяшняй менскай акцыі, мяркуе, што народ ужо не баіцца. Проиграл не Статкевич, проиграли не организаторы святкования вчерашнего, проиграл не белорусский народ учора, проиграл президент наш и улада, выставивши неадекватную силу. Падчас акцыі ў Менску перад тым, як пачаць затрыманне, міліцыянт праз мегафон папярэджваў. Представители средств массовой информации, а также простых прохожих, просим удалиться на безопасное расстояние. Вось толькі ці ёсць цяпер у краіне бяспечная адлегласць. Ірына Дарафейчук, Белсат.